Вітаю, шановне господарство. Вечер недели и размовы, здоровые размовы. Мы с вами размовляем про наше уласное здоровье, про физичное, социальное, психологичное здоровье, про то, як зрабіць здоровым наваколле вакол сабе, ну и, безумоўна, про грамадства, потому что немагчыма захоўваць здароўе, калі ты знаходзішся такога пасярод цалкам хворай дзяржавы ці хворага грамадства. Таму гэта безумоўна так. І маё ўласнае назіранне таксама за людзьмі, часам тыя, з кім я працую шмат гадоў, як адбываецца цікавасць, як развіваецца цікавасць да свайго здароўя. Спачатку звычайна людзей цікавіць свая талерка, што чалавек кладзе на талерку, што ён кладзе сабе ў рот. Потым чалавек пачынае займацца звычайна спортам, потым ён пачынае займацца сваім псіхалагічным здароўем, пачынаецца ўсё са сну, стрэсу, потым людзі вырастаюць да дафаміну, да здаровых стасункаў, да здаровых сацыяльных адносін, потым людзі цікавяцца, як палепшыць асяродак вакол сабе, візуальны, прырода, чыстае паветра. І потым, безумоўна, людзі разумеюць і прыходзяць да думкі, што трэба шмат працаваць, каб жыць у здаровым грамадстве. Таму што, безумоўна, мы ўсе лічым сябе такімі асобамі і індывідуалістычны такі склад розуму маем, але ж насамрэч важна ўсведаміць, што мы можам дасягнуць сваіх мэтаў толькі з дапамогай іншых людзей. Таму што, ведаеце, гэта такі самы папулярны прыклад, возьміце звычайны аловак, і што мы самі па сабе такі круты, але адзін чалавек не можа зрабіць нават такую простую рэч, як аловак, таму што ён існуе, складаецца з розных частак, з розных часцей нашага свету, дзесьці графіт здабываюць, дзесьці дрэва, дзесьці фарба, тэхналогіі і так далей. Тое ж самае. Нашыя мэты мы можам максімальна сябе рэалізаваць толькі тады, калі мы знаходзімся ў рэалізованым грамадстве. І гэта такая win-win мысленне. Не бачыць кожнага чалавека побач як ворага і спрабаваць з ім нейкія ці табе, ці мне. Ведаеце, такая гульня з нулявой сумай. А гульня win-win. Я магу выйграць, калі выйграе іншы. Мне выгадна, калі вакол мяне шмат багатых людзей. Гэта значыць, што ў мяне будзе больш кліентаў, якія прынясуць мне больш грошай. Я зацікаўлены ў поспехі іншых людзей, таму што калі навакол мяне будзе больш паспяховых людзей, грамадства будзе больш багатае, яно будзе больш прыгожае, больш грошай будзе інвеставацца, напрыклад, у паркі, у бяспечныя прасторы, у здароўе і гэтак далей. Таму у здаровым грамадстве няма такога, каб нехта перацягвае ўсё на сабе адбіраючы. Грамадства разумее, што месца хопіць для кожнага, што развівацца могуць усе, і менавіта дзякуючы гэтаму ўсё грамадства і будзе багацець. Ну, вось такія і думкі ўвогуле. Так, задавайте ваши пытанні, шановне господарства, про якую б тему вам сёння хацелася больш паразмаўляць. Вы можете просто яе так падкрэсліць, і мы з вами прысвецім сённяшні этэр гэтай тэме. Таму тут, бачыце, усё залежыць у большасці ад вас. Магчыма, гэта не тая тэма, якая вас турбуе, просто нейкая тэма, якую было б цікава вам паслухаць і цікава, якой бы крышашку заняцца. Вось яшчэ, пакуль вы думаеце, адразу, як думаеце, адразу пішыце каментарый, адразу пракаментую свой апошні пост. Гэта пра ваніль, пра пах, пра парфуму ванілі, і згодна даследаваннем, дарэчы, гэта адзін з самых дзейсных пахаў супраць трывогі. І вось таксама, кажам, калі супраць тут дэпрэсіі. І самае цікавае, што ваніль, пах ванілі, ён крос-культурны, то бок людзям з самых розных культур, з розных часей свету, ён вельмі даспадобы. І увогуле, у чым асаблівасць увогуле пахаў? У тым, што вось гэты альфактарны шлях, так, прасабаняльнае, ён адразу трыгерыць вашы эмоцыі, адразу узаемадзейнічае з лімбічнай сістэмай. Вось, а іншыя, напрыклад, сэнсарныя шляхі, яны там патрабуюць больш доўгі шлях. Таму пахі
вельмі моцна працуюць, але, на жаль, кароткачасова. То бок нельга там вылечыцца ад дэпрэсіі, напрыклад, адным пахам. Але просто калі вы будзеце камбінаваць іх, выкарыстоўваць, то гэта можа спрацаваць. Як, напрыклад, калі мы кажам антыстрэсавы ці расслабляльны эфект, то гэта, безумоўна, напрыклад, лаванда ці ваніль, такія пахі. Вось, а калі мы кажам такія стымулюючыя, то гэта, безумоўна, напрыклад, размарын, гэта лімон ці гэта пахі мяты. Вось, іх можна ўжываць самымі рознымі сродкамі, можна купляць ці распырскваць гэтыя масла ці выкарыстоўваць як уласную парфуму і гэтак далей. Што тычыцца стымулюючых пахаў, я, напрыклад, выкарыстоўваю іх часам для кніг, калі трэба нешта павучыць, што-небудзь такое вялікае і тоўстае, то вы можаце проста выбраць спецыяльны пах, які выкарыстоўваюць для кніг, для падручнікаў. Там, дзе вам трэба нейкае натхненне, і вы просто пырскаеце на гэтыя старонкі, і наступны раз гэта вам адразу лягчэй уключыцца ў вывучэнне, таму што пэўны пах пачынае у вас узнікае трывалая асацыяцыя гэтай парфумы менавіта з вывучэннем. Вось. Ну, ведаеце, яшчэ у ранейшыя часы, таксама, калі каханыя перапісваліся, яны ўсе свае гэтыя лісты, яны таксама пырскалі парфумай, каб гэтыя эмоцыі былі з гэтым звязаны. Так, давайте пройдемся по пытанням. Усе, хто далучаецца, думайце, якія пытанні задаваць. Так, яйкі з крамы з селенам ці з омега-3 лепш, чым звычайныя? Ну, вось, я думаю, што ў прынцыпе можа быць розніцы практычна няма, таму што няма ніякіх доказаў. То бок, разумееце, калі вось яйкі з селенам, там такі маленькі штрышочак, і там спасылка, вось даследаванне, вось гэты аналіз яек, што гэты селен там ёсць. Толькі так мае сэнс. Таму што часам вытворцы могуць ляпіць што заўгодна, і пры гэтым яны не нясуць ніякай адказнасці. Я вам могу расказаць старажытны беларускі падказку, як зрабіць яйкі з омега-3, сапраўдныя. Глядзіце. Бярэце звычайнае льняное насенне, так, яго трэба здрабніць і карміць, ці жмых купляеце, танны жмых, просто жмых такі льняны, які застаецца, і дабаўляеце ўсёй хатняй жывёлы, вось калі бабуля ў вёсцы есть, ці дзесьці нейкі там фермер, ці вам цікава самім такое нешта зрабіць, карміць можна там і свіней, і курэй, і калі куры ядуць льняное масла, у чым праблема льняным масле? У том, што омега-3, але не тая, што нам патрэбна. Глядзіце розніца. У ўсіх раслінах ёсць омега-3, але гэта омега-3 называецца альфа-ліналенавая кіслата. Што гэта значыць? Ну, гэта таксама омега-3, але яна не мае такога фізіялагічнага ўплыву, як дзве патрэбныя нам сапраўды омега-3 тлустыя кіслоты. Эйкозапентаенавая і декозагексаенавая. Доўгія словы, але вось гэта менавіта тыя амінакіслоты, якія вы бачыце на банцы з омега-3, якія маюць самы такі магутны ўплыў. Дык вось, уся праблема, калі вы з'едаеце льняное семя, яно аніякім чынам не павялічвае ўзровень патрэбных омега-3 ў крыві. Чаму? Таму што большасць з нас маюць такія мутацыі, якія наше цела не умее ператвараць гэтага. Ну, раней умелі, зараз не. Вот тое ж самае, як, напрыклад, вітамін С, так? У нашым целе засталіся ўсе ферменты, якія робяць вітамін С, але ў адным месцы яны зламаліся, і гэта мутацыя. То бок у нас ёсць усе гэтыя ферменты, уся гэтая ланцуг сінтэзу вітаміна С, але ламаецца ў адным месцы. То бок дзесьці у нашага продку адбылася гэта мутацыя. І чаму гэта мутацыя замацавалась, напрыклад, чаму? Таму што нашыя продкі вельмі шмат елі садавіны і гародніны, дзе і так ужо было вітаміну С. Таму гэтая мутацыя, якая зрабіла вітамін С для нас такім, как бы, важным, яна замацавалася, на жаль. Вось такая гісторыя. Такая ж гісторыя з омега-3. Вось, а у курэй гэтай мутацыі не адбылося, таму яны добра гэту всю гісторыю робяць. І таксама, каб вы падумалі яшчэ, чаму не варта піць льняное масла, льняны алей, гэта яшчэ тая гісторыя, як яго традыцыйна выкарыстоўвалі ў вёсках. Як вы думаеце? Вы можете гэта здагадацца? Ось пытаю, куды ішла большасць льнянога алею у традыцыйнай беларускай кухні і культуры?
Давайте, хто ведае? Так, яно ішло менавіта на дрэваапрацоўку. Гэта ж тая самая аліва. Таму што омега-3 свежыя, яны вельмі хутка акісляюцца кіслародам і маюць схільнасць да полімерызацыі. То бок ільняным алеем апрацоўвалі розныя драўляныя пабудовы, і яны маглі стаяць нават у такім вільготным клімаце стагоддзямі. І ўсе тыя драўляныя пабудовы, якія там існуюць, там, можа, 1000 гадоў, гэта не проста дрэва само па сабе, а гэта дрэва, якое прапітана, якое напоена менавіта ільняным гэтым маслам. І яно там полімерызуецца і ўтварае такую унутры структуру дрэва, такую магутную плёнку, якая можа захоўваць дрэва літаральна там 1000 гадоў. Ці яшчэ беларусы выкарыстоўвалі ільняную алею менавіта, каб наносіць яе на ільняную ж тканіну, і калі яна полімерызуецца, яна ўтварае такі плашч. Вось, да вынаходніцтва каўчука рабілі такія такія аштурхоўваючыя тканіны, менавіта з дапамогай полімерызацыі алею. Так, а я згубіў самое пытанне, стаў адказваць пра яйкі. Так, таму розніцы няма. Апрацоўка дрэва. Так, правільныя адказы. Смазка таксама слушна, якія вокны замазвалі. Гэта таксама на базе ільнянога алею. Таксама правільны адказ. У колькі гадоў трэба закончыць грудное гадаванне? Чым шкодна і карысна карміць грудзьмі дзіцяці старэйшае за 3 гады? Ну, па-першае, я лічу, што больш года, калі мы кажам, нейкіх навуковых даследаванняў, якія паказалі дадатковую карысць груднога гадавання старэйш, чым больш за 1 год, няма. Нема практычна ніякіх там пераваг. Таму гэта толькі калі, гэта вось гісторыя вам падабаецца. Чаму чалавек карміў яшчэ далей? Таму што эвалюцыйна кармленне грудзьмі дзіцяці мела 2 перавагі. Гэта крыніца пратэіну якаснага, якога ў ранейшыя часы не хапала. Вось менавіта, каб дзіцяці расло. І па-другое, кармленне грудзямі само па сабе, яно, вы ведаеце, радыкальна зніжае рызыку цяжарнасці, таму для жанчыны карміць яшчэ даўжэй, гэта значыцца было магчымасць пазбягаць яшчэ цяжарнасці, адцягваць яе як мага хутчэй далей. Вось, таму што пралактын, які выдзяляецца пры кармленні грудзямі, ён звычайна драматычна зніжае рызыку цяжарнасці. Не є, канешне, з гарантыяй, але даволі сур'ёзна. Толькі такія перавагі, таму шкода, не ведаю ўжо, і зубы пачынаюць прарэзацца, гэтак далей, не ведаю, наколькі гэта комфортна. Вось. Такой, што шкоды, безумоўна, няма. Так, яшчэ пытанне гляжу. Так, навагодняя дэпрэсія. Частая таксама гісторыя, калі вось гэты дух ражаства і дух калядаў, ён не ўзнікае, тады, канешне, калі мы падыходзім да году, можа падаць настрой, вось мы трымаліся да канца года, і ён падыходзіць, але нічога не змянілася, і нашыя чаканні, якія не спраўдзіліся, яны, безумоўна, могуць у нас выклікаць такое падзенне духу. Але варта проста, я думаю, тут, як гэта сказаць, адчуць сапраўдную містэрыю калядаў. І вось такое у беларускім светаўспрыманні, у беларускім светапоглядзе каляды, як і раство, дарэчы, яны вельмі сугучны ў усіх індаеўрапейскіх народаў. Вось зімовае сонцастаянне, так, гэта самы страшны час году, як лічылі нашы продкі. Гэта мір мёртвых і мір жывых, яны судакранаюцца. І ўся гэта беларуская містэрыя, вось мы казу ведаем, да, што гэта такое? Каза, яна цяжарная каза, яна цяжарна сонцам каза. Злыя духі гэтую казу, яе прагнуць забіць, воўк гэтую казу. І зрабіць так, каб сонца больш ніколі не ўстала. То бок для нашых продкаў сапраўдны дух каляды, ён такі глыбокія містэрыі мае. І гэта сапраўдная бітва добра і зла каляды, які мы гэта ўспрымалі. Таму што з кожным днём сонечны дзень усё становіцца больш карацейшым, сілы зла становяцца ўсё больш магутнымі. І мы адчуваем нават таксама дэпрэсію, ці перажывем мы гэтую цяжкую зіму, таму што сіл у нас практычна няма. І дух калядаў, містэрыя калядаў,
у тым, што ўсё гэты момант такой страшэннай бітвы між добром і злом трэба выкарыстоўваць усе нашыя сілы, каб дапамагчы дабру. Вось аб гэтым містэрыя калядаў. І для беларусаў гэта, безумоўна, продкі, якіх запрашалі, якія дапамагалі. Гэта пэўныя рытуалы, якія праводзіліся, вось, і гэта і калядаванні, і гэтак далей, якія дапамагалі сілам зла перамагчы. І калі цяжарная каза, яна уцякала ад злога духа воўку, і нарэшце яна нараджала новае сонца, тады людзі лічылі, што ўсё, і ўваходзілі там у Новы год, я маю на ўвазе пасля Раства па нармальным правільным календары, не па расійскім. Вось, тады, безумоўна, гэта так было. Вось. Ну і што тут тычыцца дат, што няма ніякага старага стылю, вы ведаеце, што гэта выключна расійскі стыль. У Беларусі яшчэ з 16 стагоддзя яны прытрымліваліся правільнага навукова выверанага календара. Таму ўсе гэтыя адсылкі да старога стыля просто гэта каланізатарскі ўплыў і ўсё. Вось, такая вось містэрыя духа, і калі перакласці на нашае сённяшняе жыццё, то, канешне, цяжка, безумоўна. Але ў нас ёсць інструменты, у нас ёсць надзея, у нас ёсць бачанне, куды мы рухаемся і чаго мы прагнем. І гэта самае галоўнае, таму што надзея жыве, хоць прыходзіць, канешне, не так хутка, як нам на гэта здаецца. Вось, такая вось калядны дух, калядная містэрыя. Ну і настрой сам па сабе не ўзнікае, яго трэба ствараць. Ведаеце, існуе такая вось псіхалагічная пастка ў людзей, што мы лічым, што некаторыя рэчы, яны адбудуцца самі па сабе. Вось проста прыходзіць там, не ведаю, каляды, Раство, і павінны ўзнікнуць навагодні нейкі настрой сам па сабе. Але даследаванне паказваюць, калі вы лічыце, што нешта зробіцца само па сабе, чым больш вы гэтым упэўнены, тым менш сваіх уласных намаганняў вы будзеце прыкладаць, каб здзейсніць гэта. Такая вось парадокс. Добрыя рэчы выпадкова не адбываюцца. Выпадкова адбываюцца толькі дрэнныя рэчы. Усе добрыя рэчы, якія існуюць вакол нас, усе, калі б вы не зірнуліся, усе яны вынік цяжкай руплівай працы і штодзённых намаганняў. Настрой тое ж самае, над сваім настроем варта працаваць, ён сам па сабе, безумоўна, можа і не ўзнікаць. Асабліва цяжка гэта мець добры настрой, калі нічога яго не падтрымоўлівае. Але гэта наша ўласная праца, гэта таксама можна зрабіць. Мы людзі, мы не павінны быць проста рабамі знешніх абставін, і мы кожны можам зрабіць сваё ўласнае свята. Проста святкуючы тое, што мы жывы, пакуль мы жывы, у нас, безумоўна, ёсць надзея, у нас ёсць вера ў сабе, і гэта ж галоўнае правіла яшчэ калядаў. І беларускіх калядаў, і Раства Хрыстова, таму што калі цяжкі час, дыктатар забівае дзяцей, гвалціць і знішчае краіну, і мы вымушаны хавацца ці бегчы ў іншую краіну, каб уратавацца, мы ўсё роўна пераможам. І гэта таксама важны такі урок, які нам... зараз уже вярнуўся. Вось, такі вось урок і такі вось настрой калядаў. Як працаваць з настроем? З настроем працаваць вельмі проста. Важна зразумець, што настрой гэта дым, а полымя тут нашае дзеянне. То бок, калі вы проста пачынаеце свае вяселле завадзіць, пачынаеце рабіць весёлыя, цікавыя рэчы, ваш настрой змяняецца. Але глядзіце, спачатку дзеянне, потым настрой, не наадварот. Не пераблытайце, і гэта, безумоўна, вельмі тут важна. Пры дэпрэсіі, нават пры цяжкай, ёсць такая behavioral activation therapy, вельмі простая методыка. То бок вы проста банальна выпісваеце ўсё, ад чаго любое дзеянне, ад якога вам становіцца лепш. Нават самае смешнае, нават калі вы будзеце кудахтаць, хадзіць па хаце і кудахтаць. Неважна, яно рацыянальнае ці абсурднае дзеянне, але гэта дзеянне, ад якога вам становіцца лепш. І вы пачынаеце весці дзённік, і пры дэпрэсіі, behavioral activation, і вы робіце кожную дзеянне, якое вам паляпшае настрой, і адзначаеце гэта. Так, пахадзіў па кухні, пакудахтаў, плюс 1 бал настрою. Так, прыбраў, выкінуў нейкае смецце, якое заляжалася ў хаце,
плюс 2 балы яшчэ настрой. І просто робячы самыя простыя рэчы, але якія паляпшаюць вам настрой, вы з гэтай ўсёй сумай вы падымаеце за дзень значна свой настрой. Потым робіце тое ж самае. Вельмі простая тэрапія, але на дзіва яна не менш эфектыўная, чым складаныя псіхатэрапеўтычныя метады, тэрапія прыняцця адказнасці. Behavioral activation. Робіце штуку, якая вам падабаецца. Калі вы не памятаеце то, што вам падабаецца, так бывае, таму што пры дэпрэсіі вельмі часта падаўляюцца нашы ўспаміны пра тое, што нам увогуле нешта падабаецца. То вы можете сказаць, нічога не падабаецца. Я нават не памятаю, што вам падабалось. І не думайце, што з вами нешта не так, гэта тыповы сімптом дэпрэсіі, таму што пры дэпрэсіі адбываецца інгібіцыя, то бок такое падаўленне ўсіх успамінаў, нават звязаных з добрымі. Пры дэпрэсіі вам здаецца, што вам ніколі не было добра. Раней і ніколі не добра зараз, і ніколі не добра будзе ў будучым. Але гэта менавіта сімптомы хваробы, а не адлюстраванне рэчаіснасці. Проста не верце вось гэтаму мораку, які накладае дэпрэсія. Вось, так, яшчэ пытанні. Сапраўды электрамашыны мае сэнс купляць. Магчыма, яшчэ не, але літаральна праз пару гадоў гэта будзе вельмі выйгрышная сітуацыя, таму што гэта будзе танней, безумоўна. Так, я перастаць спяшацца і не мітусіцца. Трэба загадзя мець, одну параду магу даць, трэба мець запасы часу. Просто ўстаўляць у свой просто запасныя. І калі вы ведаеце, што у вас існуе запас, то, безумоўна, мітусіцца будзеце нашмат менш. Так, што ж, гаспадарства, апошняе пытанне. Наш час падыходзіць да канца. Давайте два апошніх пытанні. І мы з вами будем патроху рухацца. Пока паговорили з вами про настрой, паговорили про калядны дух. Так, як паговорили про омега-3 тлустыя кіслоты, про грудное гадаванне, сена і йода і іншых рэдказемельных элементаў, якія там, глядзіце, морапрадукты. Увогуле, вельмі файная тэма, і пры гэтым не толькі рыба. Я маю на ўвазе, вы можете купіць сухі. Нешта прорываецца крышку злучэння. У вайне трой, каго б вы падтрымалі. Там цяжка падтрымаць, таму што там усе, усе ваявалі па правілах таго часу, таму прыкладаць неяк сучасныя нормы да нормаў таго часу было б дзіўна. Вось. Прычына коксартрозу. Узроставыя прычыны, падвышэнне нагрузкі, неправільная яшчэ асанка і гэтак далей. Там існуе шмат прычын. Як не кінуць надзею? Раз вы яшчэ раз пытаеце пра надзею, глядзіце, тут такая гісторыя, што калі вы кінеце надзею, стане яшчэ горш. То бок, глядзіце, калі вы не ўпэўнены, што рабіць, вы можете просто разгледзець два сцэнары. Так? Першы сцэнар. Вы надзею кідаеце і працягваеце жыць у адчаі. Вы не кідаеце надзею і працягваеце так жа жыць, але з надзеяй. І вы так, які варыянт мне больш даспадобы. Нават калі мы прымем, што гэта надзея, гэта проста выдумка. Увогуле, проста выдумка. Так? Але ж, глядзіце, кожная ідэя, яна можа граць функцыю самаспраўдваючыся прароцтва. Self-fulfilling prophecy. Глядзіце, калі вы нешта верыце, вы пачынаеце больш на гэта звяртаць увагу. І нават вера, цалкам абсурдная, яна ўсё роўна дадае вам пэўныя рысы. Прывяду прыклад. Ведаеце Александра Вялікага, Македонскага, так? Ведаеце. Дык вось, яго маці з дзяцінства яму ўнушала ў галаву, гэта былі антычныя часы, так, там, усіх былі свае, канешне, там, ведаеце, гэта гісторыя, што ён увогуле не сын Філіпа, што ён сын Зевса. І гэтая маці казала, вось была я ляжу ў спальні, тут з нябёсаў спускаецца Зеў, авалодаў мной на гэтым ложку, і вось нарадзіўся ты, Александр. Таму ты сын Бога, у цябе ўсё атрымаецца проста ўвогуле, рабі ўсё, што хочаш. Александр гэта слухаў, глупства цалкам, але глупства спрынятае сур'ёзна, безумоўна, дадае яму тую неверагодную мужнасць і адвагу. Просто, калі ён кажа, канешне, я захаплю паўсвета. Зразумела, сын Бога, я ж дзяцінства з гэтым жыў. Вось.
Гэта прыклад надзеі, і вера ў яе сапраўды напаўняе чалавека мужнасцю. Дык у сэнсе тут надзеі, уявіце, калі б ён адкінуў гэтую надзею, напрыклад, ну хто я такі, я ўвогуле маленькі нейкі сын цара з нейкага правінцыйнай Македоніі, якая адзін там з 25 грэчаскіх полісаў, якія ўвесь час там між сабой ведуць нейкія грызню і нейкія бойкі. Таму надзея нармальны інструмент. Просто параўнайце, што будзе з надзеяй, што будзе без надзеі, паглядзіце на вынікі і самі вырашайце. Гэта ведаеце, як у любой гісторыі. Здацца можна, але калі вы здадзіцеся, лягчэй не стане. Яно-то можна, але які сэнс? Вось. І на гэтай тады ноце не здавацца, мы скончваем сённяшні этэр. Дзякую ўсім, хто далучыўся. Спадзяюся, хаця б крышачку такога вось духу каляднага і чакання і назірання за гэтай бітвай добра і зла, эпічнай, якая адбываецца кожнае зімовае раўнадзенства. Крышачку я вам дадаў. Выкарыстоўвайце пахі, выкарыстоўвайце імбір, выкарыстоўвайце ваніль, выкарыстоўвайце цытрусавыя, папырскайце ў хаце, зрабіце сабе гарбату, нават проста можна адварыць спецыі, такі з віном робяць гэтае, выскачыла слова, спецыі з віном, які адварваюць. Падкажыце. Уцякло слова. Вось тое ж самае, але без віна, тое ж самае, карці кажучы, без віна рабіце, і таксама напаўняйце пахам, калі вы проста зробіце там карыцу, цытрусавы, кардамон, і ўсё гэта проста добра адварыце, напоўніце вашу всю кватэру гэтым святочным пахам. Суперкласная ароматэрапія. Глінтвейн, так. Дзякую вам, што былі сёння за мной. Убачымся з вами, думаю, на наступны тыдзень. Всім надзею, всім моцы, смеласці і веры ў сабе. Бывайце.